Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 22 лютага у Менскім культурным хабе ОК-16 адбудзецца маштабнае свята Мова-фест, прымеркаванае да Міжнароднага дня роднай мовы. Арт-сядзіба пры падтрымцы генеральнага партнёра Аливарии збярэ разам 50 беларускіх кампаній, арганізацый і ініцыятыў і творчых калектываў, каб зладзіць маштабнае і годнае святкаванне роднай мовы. Чым адметнае сёлетняе святкаванне Дня роднай мовы, што за Мова-фест, што там будзе, мы сёння і пагаворым з маім госцем, а гэта адзін з арганізатараў гэтага фэста, кіраўнік Сымбаль-Бай, Павел Белавус. Добры дзень, Павел. Прывітанне ўсім. Павел, давай пачнем вось з самага пачатку. Ну, наколькі я ведаю, і калі календар не памыляецца, то Міжнародны дзень роднай мовы 21 лютага, а мы тут 22-го. У нас вот у беларусаў як паўсюль, як заўсёды, свой шлях. Ну, это наша вялікая, так кажется, праблема, што ўсе нашы нацыянальныя ці важныя для нас святы, яны, на жаль, зараз пакуль не дзяржаўныя. Таму мы доўга думалі ўсё ж такі рабіць 21 ці 22 і спыніліся на 22 у першую чаргу з-за таго, што гэта субота. У пятніцу усе працуюць, і у лепшым выпадку гэта быў бы 3-гадзінны вечаровы там канцэрт, фестываль, але ідэя Мова-фэста ў гэтым годзе зрабіць не проста там невялікі музычны фестываль, а сапраўды на цэлы дзень вялікае свята, якое будзе з разнапланавыя праграмы. Гэта не толькі музыка, гэта і розныя забавы, квесты, гандаль, дыскусіі, дэбаты, размовы. І каб усё ўключыць, усю тую вялікую праграму, якая ўжо зараз у нас ёсць, то гэта мінімум трэба 10 гадзін. Таму мы вырашылі ўсё ж такі зрабіць 22 лютага. Ну і гэта будзе такім фіналам, я спадзяюся, розных ініцыятыў, розных імпрэз, якія ў гэтым годзе будуць да Дня роднай мовы. Вось ты кажаш пра тое, што так бы давялося ў пятніцу, калі рабіць, абмежавацца 3-гадзінным канцэртам, а вот вырашылі на 10 гадзін. Вот больш падрабязна можна сказаць, што ўсё ж такі, чым 10 гадзін будзеце наведвальнікаў займаць? Ідэя гэта фестываля з'явілася фактычна год назад, пасля таго, як мы рабілі мерапрыемствы на Дзень роднай мовы ў мінулым годзе, і зразумелі, што хочацца, не кажуць, выпрыгнуць са штаноў, і зрабіць не так, як кожны год, бо фактычна арт-сядзіба ўжо традыцыйна кожны год, ужо на працягу 5 гадоў робіць на 21 лютага мерапрыемствы. Гэта альбо нейкія невялікія канцэрты ў барах, гэта былі таксама і вялікія святы, якія аб'ядноўвалі розныя актыўнасці. А тут мы падумалі, што хочацца сабраць, умоўна мы сабе паставілі мэту, паказаць, што за 10 гадоў адбывалася па-беларуску і для беларускай мовы. І ў сферы культуры, і ў сферы бізнесу, і ў грамадскай сферы, там, і IT, паслугі, медыцына, сабраць усё, што толькі магчыма, пра што мы ведаем. І расказаць беларусам, вось глядзіце, што бздура, калі казаць, што наша мова мёртвая, не жывая, не развіваецца. Паглядзіце, колькі і годных ініцыятыў ёсць, і колькі, і тут мы важны акцэнт робім, і колькі бізнеса, кампаній, нейкіх сур'ёзных ад маленькіх ІП да вялікіх карпарацый прысвячаюць у гэты дзень сваю дзейнасць, сваю актыўнасць у падтрымку беларускай мовы. Вот, дарэчы, сапраўды цікава. Я разумею, што калі там прапанавалі далучыцца да ўдзелу у такім буйным фэсце розных там грамадскія ініцыятывы, там ці творчыя нейкія, там музыкам, то яшчэ што, безумоўна, усе з радасцю пагадзіліся. А вот калі казаць пра бізнес, ці сапраўды ёсць да каго звярнуцца,
хто на гэтай ніве, на этой глебе працуе, беларускасці менавіта, як яны адрэагавалі? У нас же любяць, асабліва тых, хто займаюцца бізнесам, асцярожна ставіцца да вот нейкіх там удзелаў, нейкіх мерапрыемстваў. Ну, знаеш, такая беларуская прымаўка, а мала ці што. Ну, для мяне найбольш натхняльным быў якраз такі мінулы год, бо ён вось найбольш, мабыць, яскрава якраз такі за апошнія 5 гадоў, калі актыўна гэты дзень святкуецца, і там розныя людзі, кампаніі, спокі прыдумваюць штосьці цікавае. Мінулы год быў яскравым, бо, па-першае, вельмі відовішна прагучалі бренды. Напрыклад, як Марк Фармель, якія выпусцілі там серыю шкарпэтак да гэтага дня, што нават там Дудь прарэкламаваў. Як, напрыклад, той жа гадзіннікавы завод Луч выпусціў джидзы гадзіннікі, якія там разабралі за некалькі тыдняў усю партыю. Як, напрыклад, Міністэрства замежных спраў, там, я не ведаю, разнарадкай ці не сказала ўсім амбасадарам, ну, якія прадстаўляюць нашу краіну у розных дзяржавах, так, запішыце верш па-беларуску. Яны актыўна рэпосцілі ў сваім пабліку. Як, напрыклад, А100, якія выпусцілі адмысловыя, вельмі такія стылёвыя кубкі для гарбаты, кавы з беларускімі словамі. І такіх прыкладаў з кожным годам становіцца больш і больш, калі кампаніі сапраўды там напружваюць свой маркетынгавы аддзел і прыдумаюць, а што ж, а як нам вылучыцца, як, так бы мовіць, хайпануць у гэты дзень на тэме беларускай мовы. Не, ну пагадзіся, адно гэта калі вот там, ну, цішком, там, ці полуцішком нешта вот такое вот зрабіць, а вот у нас такія кубачкі, а вот тут у нас такая вот вершык мы прачыталі, а зусім іншая справа выйсці горда на вялікім мерапрыемстве і сказаць: мы за беларускую мову, мы тут кампанія, карпарацыя, цалкам падтрымліваем, усё робім там для гэтага. Это ж вот смеласць у нашых умовах трэба. Гэта смеласць, але, як паказвае практыка, за апошнія гады такіх прыкладаў становіцца больш і больш. Взяць піўныя бренды, там наогул алкаголь, колькі стала абсалютна розных брэндаў, якія пачалі выкарыстоўваць беларускую мову, ці гуляцца з нейкімі традыцыйнымі рэцэптамі, якось колькі ўжо старак, ужо штук 5 розных старак прадаецца ад абсалютна давай розных толькі без рэкламы. І вось, ну, і тут, адпаведна, хачу падзякаваць нашаму генеральнаму партнёру, які реально адныя з першых адгукнуліся, калі я зрабіў такі кліч, што вось будем рабіць свят, нам патрэбныя афіцыйныя генеральныя партнёры. І Аліварія кампанія адна з першых адгукнуліся, сказалі: так паглядзіце наш сайт, паглядзіце нашу прадукцыю, мы ўжо шмат гадоў усё робім па-беларуску. І яны сказалі, што это выдатнае мерапрыемства, якое падыходзіць цалкам нашай карпаратыўнай палітыцы. Глядзі, вот я ведаю, што, скажем, арганізатары палітычнага, там, ці палітычныя арганізатары БНР 102 звярнуліся ў Менгарвыканкам з такой просьбай уключыць святкаванне Дня волі у план мерапрыемстваў гарадскіх. Ну, тут можна как бы сказаць з аднаго боку, што надаць нейкі статус, што далучаецца горад да святкавання Дня незалежнасці, Дня абвяшчэння БНР. З другого боку, калі такое ёсць, то гэта здымае абавязкі аплочваць міліцыю, там, скажем, ну, і іншыя паслугі, а гэта скарачае выдаткі. У вашым выпадку, вот ты сказаў пра тое, што на пачатку, на жаль, гэты дзень яшчэ не з'яўляецца дзяржаўным святам. А хаця б вот так вот прапанаваць Мінгарвыканкаму. У свой час вы з такой радасцю БРСМ перахапілі нашу ідэю Дня вышыванкі праводзіць. Давайте і тут не перахоплівайце, ну, далучайцеся, дапамажыце нейкім чынам, каб вот зняць з нас нейкую таксама нагрузку. Ну, я магу прыадкрыць таямніцу, што мы выходзілі з такімі прапановамі да адміністрацыі прэзідэнта, з прапановай, што вось мы хочам у гэтым годзе зрабіць якасна і там мерапрыемствы і да Дня роднай мовы, і добра было б, каб Дзень волі БНР 102 таксама адзначалася пры нейкім вашым удзеле. І тое ж самае мы рабілі і ў 2018 годзе. Фактычна, тады мы ніякія паслугі не аплочвалі, бо БНФ афіцыйна звярнуліся да ўладу і сказалі, што, ну, варта ўсё ж такі важная круглая дата нешта зрабіць. Калі так атрымаецца, гэта цудоўна. Але калі казаць канкрэтна пра 21 лютага, гэта ўсё ж такі міжнароднае свята, якое было абвешчана ЮНЕСКО ў 2020 годзе, і фактычна гэта не канкрэтна свята беларускай мовы ў Беларусі. Гэта свята украінскай мовы ў Украіне, рускай мовы ў Расіі, не ведаю, там, і так далей. Але вось калі там сачыць за нашымі
нашими суседзямі, я не заўважаў, каб у іншых краінах гэтаму дню, ну вось гэтаму фактычна міжнароднаму дню ЮНЕСКО надавалася такая увага, а ў Беларусі гэта сапраўды фактычна стала днём беларускай мовы і было падхоплена. Я глядзеў, вось аналізаваў у мінулым годзе, як хто што прыдумаў в сацыяльных сетках, неяк спантанна гэта нарадзіўся флешмоб, усе, хто раней не пісалі па-беларуску, пісалі там АНТ, дзяржаўныя каналы ў гэты дзень там рабілі выпускі навінаў па-беларуску, усе, і сапраўды вось гэты дзень неяк так стаў, перайшоў са статуса там міжнароднага дня, які аб'явіла міжнародная арганізацыя, да такога нашага утульнага свята, калі мы нарэшце хоць адзін раз у год, але звяртаемся да беларускай мовы і нешта ці для яе, ці на ёй робім. Ну, все ж таки, да, вот паколькі арганізатарам БНР-102 Мінгарвыканкам сёння адмовіў ва ўнясенні ў спіс этих план гарадскіх мерапрыемстваў, то я так разумею, все ж таки, ну да, вот можа быть у Францыі, дзе там ці ў Нямецчыне, дзе ўсе размаўляюць і так на сваёй мове, ну что там, ну мова і мова, мы на ёй гаворым кожны дзень і з нашымі дзецьмі і паўсюль. Ну а ў нашай сітуацыі сапраўды гэта ну так склалася, што трэба святкаваць, што не памёрла мова. Я вось, дарэчы, заўважаю, што з кожным годам больш ініцыятыў з'яўляецца ў гэты дзень, у тым ліку і ў розных навучальных установах. Там студэнты ва універсітэтах праводзяць на сваіх факультэтах дні роднай мовы, у школах нейкія там гадзіны пазакласнага чытання адбываюцца. Там мінулыя гады Беларусьбанк праводзіў у гэты дзень нейкі актыў. Ну і кожны год вось мы так заўважаем, аналізуем. Яшчэ вось у Магілёве, напрыклад, праводзіцца да гэтага дня конкурс чытання па-беларуску. Ну і шмат. Сапраўды, вось мы зараз будзем сачыць і у тым ліку расказваць пра ўсе тыя мерапрыемствы, актыўнасці, якія будуць праводзіцца. Мы так маштабна заявілі пра такое фактычна галоўнае свята да гэтай даты, а паралельна я ўпэўнены, што будзе адбывацца вельмі шмат, і мы будзем у тым ліку падтрымліваць і расказваць пра гэтыя мерапрыемствы. Мы адмыслова нават на сайце фестывалю «Мова Фест Бай» зрабілі раздзел афішы да дня роднай мовы, дзе вось у тым ліку расказваем пра іншыя мерапрыемствы, якія там у розных кутках Беларусі будуць адбывацца. Ну, я, ў прынцыпе, да чаго вёў, што такое мерапрыемства, нават пры тым, што арганізацыі там розныя бяруць удзел просто таму, што гэта ім цікава і яны хацелі паўдзельнічаць, все ж таки праводзіць такое мерапрыемства, гэта пэўныя выдаткі. Так. За які кошт вот атрымліваецца? Я разумею, што маглі там тое прадставіць бясплатна, таму што вот такое свята, там людзі прыйшлі, выступілі бясплатна, бо такое свята, але все адно выдаткі ёсць. Ну, раскажу, што тут бываюць два варыянты. Альбо мы робім камерцыйнае мерапрыемства, там, умоўна кажучы, з уваходам 5-10 рублёў і прадаем квіткі, прадаем. У нас же была ідэя зрабіць усё ж такі такое, ну, свята, дзе кожны выбірае для сябе цікавы там кавалак, можа, праграмы, частку, якую цікава прыходзіць і назірае. Адпаведна, за якія грошы гэта ўсё рабіць. І мы вырашылі ў гэтым годзе адмовіцца ад такога краўдфандынгу, як мы там апошнія 3 гады праводзім, дайце нам грошы, мы вам нешта арганізуем, там зробім. Мы маглі пайсці па гэтаму шляху, але вырашылі пайсці па-іншаму і вось надаць увагу і акцэнт зрабіць на тым бізнесе, які гатовы не проста сказаць «я за беларускую мову», а гатовы і прафінансаваць і стаць спонсорам такога мерапрыемства. І вось некалькі тыдняў назад я закінуў у публічны доступ такую прэзентацыю, дзе гаварылася пра тое, што будзе, якіх мы шукаем партнёрам, што гэтыя партнёры атрымаюць ад таго, што яны далучацца да арганізацыі. І вельмі прыемна, што агулам мы сабралі на дадзены момант 6 партнёраў, якія пагадзіліся падтрымаць не проста там словам, але і фінансава гэтае мерапрыемства. Генеральным партнёрам, як я казаў, у нас стала Аливария, і афіцыйнымі партнёрамі у нас стала букмекерская кампанія Леон Бай. Яны прыйшлі ў мінулым годзе на беларускі рынок і адразу ж са старту запусцілі беларускамоўную версію сайта. Там працуюць нашыя людзі, беларусы, яны там і з Гурковым супрацоўнічаюць, і рэкламу робяць па-беларуску, і стыкеры выпускаюць. Ну, вельмі актыўныя, і яны адразу заявілі, мы у тым ліку размаўляем са сваімі кліентамі, са сваімі патэнцыйнымі гульцамі па-беларуску. Другая кампанія
гэта банк Дабрабыт. Яны ў мінулым годзе правялі такі даволі заўважны рэбрэндынг, з банку Москва-Мінск сталі банкам Дабрабыт, банк, які, наколькі я ведаю, 100% з беларускім капіталам, і вельмі актыўна яны таксама вось прасоўваюць беларускую мову і шмат актыўнасцяў робяць па-беларуску. Яшчэ адзін партнёр Реал Дбай, даволі папулярны, вядомы партал, прысвечаны нерухомасці. Яны ў гэтым годзе свой дадатак таксама робяць другую версію беларускамоўную версію свайго мабільнага дадатку, і адразу ж адныя з першых заявілі пра жаданне падтрымаць гэтае мерапрыемства. Белсат вельмі хутка адгукнуўся, вось яны таксама сярод афіцыйных партнёраў. Ну і крама Сымбальбай, паколькі мы сябе пазіцыянуем, я уже як прадстаўнік Сымбальбая, не проста бізнес, які толькі зарабляе, але і бізнес, які укладаецца і робіць нешта карыснае і для беларускай мовы, і для беларускай культуры. І яшчэ ў нас каля 20 спонсораў, якія там не падтрымалі грашыма, але якія робяць унёсак у фармаванне праграмы. Наперад, будзьма беларусамі, там частку, даволі вялікую частку дзіцячай праграмы робіць. Наша Ніва, якая выпусціла дзіцячыя часопісы «Дуду» і «Асцярожна, дзеці», будзе таксама з дзеткамі прэзентаваць гэтыя часопісы, там розныя актыўнасці ад аўтараў рабіць. Еўрарадыё, напрыклад, і паважаны Зміцер будуць весці дыскусію, спадзяюся, з згоднымі спікерамі пра нацыянальную ідэю. І такіх вось у нас партнёраў вельмі шмат, якія у тым ліку ўзялі на сябе адказнасць за частку вось гэтай вялікай праграмы. Ну і сапраўды мы палічылі, што мінімум 50 кампаній будзе там ініцыятыў удзельнічаць і ствараць вось гэтую маштаб вось гэтага ўсяго свята. Як ужо сказаў Павел, амаль 10 гадзінаў будзе цягнуцца свята. Безумоўна, хто хоча цэлы дзень пасвяткаваць дзень роднай мовы, ён можа прыйсці ад самага пачатку і да канца, і гэта не азначае, што трэба з сабой несці торбу з бутербродамі і тэрмас там з кавай ці гарбатай. Вулічная пляцоўка з такой назвай «Смачна ў роце». Гэта толькі прыйшоў, паеў і пайшоў, ці ўсё ж такі нейкія там цікавосткі яшчэ запланаваны? Ну вось мы спадзяемся, калі будзе сапраўды шмат людзей і на вуліцы будзе такая свая таксама атмасфера, мы хочам, каб паралельна, і мы уже дамовіліся з музыкамі, каб паралельна і на вуліцы адбываліся актыўнасці. У нас ёсць запрошаныя артысты, якія будуць і вадзіць карагоды, і вучыць людзей спяваць і танчыць, і нейкія такія традыцыйныя беларускія забавы ладзіць. І паралельна, то бок свята фактычна будзе паралельна адбывацца на 3 пляцоўках. Гэта вуліца і гэта 2 вялізныя залы ОК-16, там агулам больш за 700 квадратных метраў. І вось мы хочам, каб гэта быў такі жывы арганізм, дзе паўсюль людзі размаўляюць па-беларуску. Я да гэта часу узгадваю атмасферу 5гадовага дня вышыванкі, калі для нас это быў проста такі выбух, нечаканасць. Мы думалі, што прыйдзе шмат людзей, але не ведалі, што столькі, як і было і на БНР-100. І фактычна усю частку вось гэтага свята рабіла не праграма, а людзі, якія прыйшлі, і ім проста было прыемна убачыць аднадумцаў, людзей, з якімі сапраўды можна сёння пагаварыць па-беларуску, знайсці сяброў, можа быць, будучае каханне. І вось гэта такая атмасфера нам хочацца перадаць, дзе людзі паважаюць адзін аднаго, паважаюць сваю мову, сваю культуру, свае традыцыі і гавораць пра гэта адкрыта. Вось асабліва мне спадабалася знойдуць сваё каханне. Можа там што-небудзь і запланавана, нават што-небудзь такое. Ведаеш, як бывае, што падчас там нейкага там спаборніцтва ці яшчэ што-небудзь раз стаў на адно калена і зрабіў прапанову дзяўчыне там. Там недалёка 14 лютага, можа быць, і ў гэтым кірунку штосьці прыдумаем.
Ну і вот было ўзгадана, што дзіцячая пляцоўка, ну гэта азначае, што можна спакойна браць з сабой дзяцей, і пакуль бацькі там слухаюць якую-нибудь сур'ёзную лекцыю ці вучаць народны танец, дзецям будзе чым заняцца. Так, у нас фактычна будуць дзве дзіцячыя пляцоўкі. Адну арганізуе кампанія «Будзьма беларусамі», там будуць праводзіць інтэрактыўны спектакль, а другую робіць наша Ніва, і ў першую чаргу аўтары вось гэтых двух новых дзіцячых часопісаў. Яны будуць там і з пластыліна ляпіць герояў іх коміксаў, і маляваць, і фарбаваць, і выразаць. Ну, спадзяюся, што так бы мовіць, мы гэты кірунак далі, назначылі адказных з нашай Нівы, ну і спадзяюся, што там крэатыўная каманда працуюць, яны не падвядуць. Тут яшчэ прагучала такое прозвішча Віталь Гуркоў. Ужо адно гэта прозвішча, я думаю, прымусіць шмат людзей прыйсці, але мы вам з Паўлам гарантуем, што гэта не азначае, што вы там убачыце Гуркова просто, што там зможаце з ім селфі зрабіць альбо аўтограф на спіне атрымаць. Будзе адмысловая такі курс там ці урок ад Віталя Гуркова тайскі бокс па-беларуску. Это вот як Гурков там кого-нибудь там возьме и так проговорываючи что-нибудь по-белоруску там вуха. Да, у Гуркова ёсць свая, як это правильно сказать, школа тайскага боксу, і ён адначасова з'яўляецца тварам вось букмекерскай кампаніі «Леон Бай». І мы вырашылі сумесна зрабіць такую гадзінную актыўнасць, бо сапраўды у Гуркова вельмі шмат прыхільнікаў, і фактычна ідэя, каб вось на вялікай пляцоўцы у такім жывым фармаце, ну, паспрабаваць, як Гуркоў, не ведаю, падняць нагу, там нейкія прыёмы, і зацікавіць людзей якраз такі вось гэтым спортам, які сапраўды там шмат спартоўцаў, якія вельмі патрыятычных настрояў, якія і гавораць па-беларуску, і падтрымліваюць беларускую мову. Таму, ну, спадзяёмся, гэта будзе таксама вельмі цікава. А паралельна ў гэты ж час будзе Чырвоны крыж праводзіць курсы па першай дапамозе. Таму калі каму хто пацярпеў ад беларускага удару Гуркова, калі нехта выпадкова атрымае ў вуха, то у нас будзе працаваць Чырвоны крыж, і можна будзе хутка вас там рэабілітаваць. Павел уже так некалькімі словамі узгадаў Еўрарадыё і тою там дыскусію, якую мы будзем там ладзіць. Сапраўды, хто сочыць за нашымі эфірамі, за нашым сайтам ці за маёй старонкай у Фейсбуку, той ведае, што ўжо амаль хутка 2 гады, як шточацверг у нас выходзіць праграма «Ідэя X». Мы вядзем яе разам з маім калегам, сувядоўцам, філосафам Максімам Гаруновым, падчас якой мы з выбітнымі адмысловымі людзьмі, беларусамі і не толькі, спрабуем сфармуляваць беларускую нацыянальную ідэю. І вось такая канцэнтраваная дыскусія на гэтую тэму нацыянальнай ідэі, якая яна, ці ёсць яна, ці патрэбная навогуле, ці мы не дараслі яшчэ да нацыянальнай ідэі, як сказаў некалі Лукашенко. Мы і зладзім, зараз ідуць перамовы з людзьмі вельмі сур'ёзнымі і не вельмі сур'ёзнымі, каб яны прыйшлі і паўдзельнічалі ў дыскусіі. Ёсць уже шэраг станоўчых адказаў, шэраг людзей так пакуль думаюць, вот як да прыкладу міністр замежных спраў спадар Владзімір Макей сёння атрымаў ад мяне запрашэнне, абяцаў падумаць, можа і дойдзе. Вы яму дашліце лінк на сайт 8 фэст, каб ён паглядзеў, што сапраўды сур'ёзнае мерапрыемства, і яго, можа быць, рэйтынгу міністэрства ўнутранага, міністэрства замежных спраў, яно даць плюсаў, бо вось як я казаў, што ў мінулым годзе вельмі класны флэшмоб міністэрства замежных спраў правяло, і ну гэта будзе, і мы ведаем вельмі пазітыўнае стаўленне спадара міністра да беларускай мовы. Я думаю, што гэта было б, конечно, падзея, калі сапраўды ён прыйшоў на нашае мерапрыемства. Так что, Владимир Владимирович, линк я вам уже скинул у Телеграме, скину еще вам у Инстаграм, как вы поглядели, а с Павлом мы долучаемся до вот гэтага запрашэння. Заходьте, так. Будет цікава, не пашкадуеце.
Таким чынам Еўрарадыё будзе не толькі вот эту дыскусію ладзіць, яшчэ і наш рэдактар Павел Швердлоў і квест адзін там зладзіць, будзе у нас там свая еўрарадыйная невялічкая пляцоўка, штосьці яшчэ цікавага вам напрыдумляем. Але вот, дарэчы, для тых, хто, можа быць, не зусім дасканала ведае беларускую мову, яшчэ ад спадара Вінцука вячоркі будзе адмысловая. Так, у спадара Вінцука ёсць выдатныя кнігі, якія ён не так даўно выдаў, две часткі «Не смяшыце мае прыназоўнікі», здаецца, так называецца. І ён ужо не першы год вядзе час ад часу такія курсы беларускай мовы, плюс зараз ён сумесна з Радыё Свабода робіць такія інстаграм у фармаце сторыс, такія хуткія расповеды, адказы на пытанні вось пра цікавосткі беларускай мовы. І так, і ён вось адзін з удзельнікаў нашай адукацыйнай пляцоўкі і, спадзяемся, сапраўды цікава у такім экспрэс-фармаце раскажа пра усю прыгажосць беларускай мовы. Я б хацеў яшчэ таксама дадаткова звярнуць увагу на музычную праграму. Яна у нас будзе даволі вельмі унікальная. Перабіў. Я толькі падрыхтаваў такое прыгожае пытанне, такую подводку. Хацеў сказаць, што вот расказалі пра выбітнага Гуркова, самого Гуркова, про Лукашука, які будзе ладзіць з выбітнымі людзьмі дыскусію пра нацыянальную ідэю, про Вінцука вячорку, про тое, што і дзяцей будзе дзе вот цікава прыстроіць, і про то, што смачна ў роце вам там будзе цягам усяго. І падарункаў будзе. У нас усе ось удзельнікі свята, усе рыхтуюць нейкія там за актыўны ўдзел у квестах. У нас будзе на працягу усяго мерапрыемства квеста вельмі шмат падарункаў. Ад дэгустацыі піва, сканчаючы там абанементамі на розныя паслугі ад партнёраў праграмы. Ну вось, нарэшце скончу сваю выбітную загатовачку, так бы, смачна ў роце будзе, а прыемна вуху будзе? Будзе. І у нас, мне падаецца, вельмі цікавая вымалёўваецца музычная праграма. Мы рэальна прадставім усе, я спадзяюся, такія аспекты сучаснай беларускамоўнай музычнай сцэны. Будзе і традыцыйная праграма, якую будзе весці Сяржук Догушаў. Там будзе і гурт Вурай, і яго спеўныя сходы, і гурт тутэйшая шляхта, які зараз вось зрабіў так гучна пра сябе заявілі. Яны зрабілі кавер на песню з серыяла вылецел Вядзьмак. Так. Гэта такая традыцыйная частка. Пасля будзе новая сцэна. Мы туды запрасілі маладых музыкаў, у якіх, можа быць, няма паўнавартаснай беларускай моўнай праграмы, але якія за апошні год былі заўважнымі. Гэта і дуэт Вал, якія адныя з такіх, мне падаецца, фаварытаў у адборы на Еўрабачанне. Дарэчы, гурт Вал заўтра будзе на Еўрарадыё. Глядзіце праграму, такога вы не чулі. Так, вось беларускамоўную сваю песню прадставіць. Будзе Ганна Шаркунова, пагадзілася, у яе не так шмат беларускіх песен, але будзе і адна ўжо вядомая, і будзе прэм'ера, такой даволі нечаканага дуэта. Яе будзе Леар, гэта маладая спявачка. І будзе вось такая папулярная блогерка Лера Яскевіч, якая мае некалькі песен па-беларуску і дуже папулярная у Ютубе ў яе канал. І будзе такая галоўная сцэна, так бы мовіць, хедлайнеры, сярод якіх гурт Мутнае вока, Акута і галоўны хедлайнер, якога мы вырашылі так пакінуць на канец прома-кампаніі. Мы яго аб'явім за тыдзень да мерапрыемства. Гэта сапраўды такі хедлайнер, якога, я думаю, што будуць рады пачуць усе. Боже мой, няўжо хто там у моладзі зараз папулярны? Это мокрыя кросы там ці як его там? Яго, на жаль, па-беларуску няма песень, але не. Давайте не будзем гадаць, бо пакінем усё ж такі да 15 лютага. Такая вось таямніца, якая будзе захоўваць. Павел, да мяне дайшлі чуткі,
вот гэта вот адна з таямніц, але я разумею, што можа быць вы там таксама хочаце прытрымаць гэтую інфармацыю, але мне сказалі, што вы падчас гэтага мерапрыемства зробіце нейкую аб'яву, якая узрушыць увесь і не толькі беларускамоўны асяродак. Не, гэтую аб'яву, про якую кажаце, мы яе пакінулі на канец сакавіка і вырашылі добра падрыхтавацца і аб'явіць пра старт адной цікавай кампаніі. Мы пачынаем сур'ёзную грамадскую кампанію напрыканцы сакавіка, доўгатэрміновую, але вырашылі пакінуць яе, ўсё ж такі падрыхтавацца. Адно скажу такую, ну, як это, подводку, што гэтая кампанія будзе у тым ліку вельмі моцна завязаная на тую дыскусію, якую якраз такі вы будзеце мадыраваць пра нацыянальную беларускую ідэю. Вось бачыце, і для мяне нават сюрпрыз такі, што рыхтуюць, не кажуць, намекаюць, што штосьці будзе такое грандыёзнае. Ну, прынамсі, вернемся да грандыёзнага мерапрыемства. Ну, просто мне сказалі, што 22-го падчас мерапрыемства ўжо там пойдзе такая нейкая абвестка. Ну, раз вырашылі затрымаць, значыцца не. Але вот да самога яшчэ на заканчэнне мы не закранулі яшчэ адну пляцоўку на гэтым маштабным мерапрыемстве. Будзе такая прома-пляцоўка «Мова грамадства бізнес» у малой зале чамусьці. Што вот бізнес там будзе прэзентаваць? Ну, это фактычна якраз такі будзе пляцоўка, дзе будуць адбывацца ўсе такія інтэрактыўныя актыўнасці, дзе і нашы афіцыйныя партнёры, і Аліварія, і Банк Дабрабыт, і Леон зробяць фотазоны і будуць там праводзіць розныя актыўнасці, квесты, дарыць падарункі за адказы на пытанні. Гэта і будзе, мы хочам прадставіць шырока прадставіць і беларускія выдавецтвы, там якія выдаюць якасныя, запатрабаваныя вось кнігі па-беларуску. Гэта і сувеніры і падарункі з нацыянальным каларытам. Ну, якраз такі гэта будзе пляцоўка, дзе можна будзе памацаць, дакрануцца да убачыць, паўдзельнічаць актыўна вось ва ўсіх гэтых ідзеях, якія прапануюць усе нашыя партнёры. Павел, вот я тебе слухаю, читаю на сайте праграму гэтага мерапрыемства. Дарэчы, каму цікава больш падрабязна, заходзіце Мова Фест Бай, адмысловы сайт, і там усё чытаеце. Вот слухаю тебе і думаю, вот все ж таки, что такое грандыёзнае 10-гадзіннае свята, бо не назовеш это нават просто мерапрыемствам, а свята. Вот чаму вот такое грандыёзнае? Таму что вот Паўлу Белавусу and Company захацелася, как говорится, ну, пасля таго, як у іх атрымалася так правесці БНР-100, ну, дык на меншае разменьвацца, как бы ўжо не дазваляе гонар. Ці ўсё ж таки столькі ўсяго, што у невялічкую імпрэзу не змяшчаецца? Ёсць, конечно, магчымасць, ёсць варыянт зрабіць просто, ну, фактычна невялікае мерапрыемства, запрасіць 1-2 гурты, але такога, ну, робяць шмат, да. Гэта будзе не нешта яскравае, нешта незвычайнае. Ужо вось, ну, за апошнія 5 гадоў, калі у нас там і дні вышыванкі атрымліваліся, і святкаванні да Дня волі, вось і мы летам зрабілі Сімбаль-Байфест, у нас там вельмі доўга узгадненні адбываліся, за 5 дзён мы аб'явілі пра яго і сабралі каля 9 000 чалавек на яго. І разумею, што просто калі у тебя ўжо ёсць досвед, ёсць вялікая колькасць кантактаў, і сапраўды ты ведаеш пра вялікую колькасць ініцыятыў добрых людзей, кампаній, якія гатовыя далучацца і гатовы удзельнічаць у такіх авантюрах, да. І таму вось просто разумееш, што калі не тыя кажуць, а хто іншы, і калі ёсць і жаданне, і імпэт, і веданне гэта рабіць, то бярэш і робіш. Ну да, але я вёў да таго, што ўсё ж таки калі 50
удзельнікаў 50 розных кампаній, ініцыятывы, гэтак далей знайшлося, каб узяць удзел і запоўніць праграму на 10 гадзінаў свята, то это значыцца ёсць кім запаўняць. Ну, канешне, ёсць. Я ж гэта і наглядны прыклад, і з кожным годам становіцца больш і больш, бо у тым ліку задача гэтага свята і таго, што мы яго там за 3 тыдні запусцілі ўжо рэкламную кампанію, каб тыя, хто яшчэ не вырашылі, што будуць рабіць, ці тыя, хто і не думалі, аж сапраўды будзе такі дзень, трэба нешта зрабіць. І у тым ліку наша задача натхняць і паказваць добрым прыкладам іншым там кампаніям, ініцыятывам, якія яшчэ да гэтага не дараслі, ці не дажылі, ці яшчэ не саспелі, каб таксама уключаліся не асмялелі, каб уключаліся ў працэс, бо толькі адна залежыць, якой будзе краіна, якой будзе наша мова, ці будзе яна развівацца, ці не будзе. Таму усе гэтыя мерапрыемствы маюць одну вялікую у тым ліку задачу паказаць, што можна і трэба. І што мова жывая, і што самае галоўнае, не толькі адзін дзень на год можна гэтай мовай карыстацца. Таму вот далучаюся да слоў Паўла, усе, хто яшчэ там не асмялеў, там не вырашыў, ці вырашайцеся, далучайцеся. Ну і спадар міністр Владимир Владимирович, вы зразумелі. Такім чынам, Павел Белаус, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова 22 лютага на Кастрычніцкай 16 у хабе ОК-16. Чакаем вас усіх. Усе 9,5 мільёнаў беларусаў. Заходзьце, знойдзем месца.